Новый сквер на выезде з горада пакінулі ў Дарвіцебску удзельнікі 14-го рэспубліканскага экалагічнага форуму. Сваё дрэва тут пасадзіў міністр прыродных рэсурсаў, аховы навакольнага асяроддзя Беларусі Андрей Каўхута. Нагадваць пра гэтую падзею віцяблянам і гасцям горада цяпер будзе камень з памятнай дошкай у гонар закладкі сквера. Акрамя таго, удзельнікі форуму арганізавалі беспрэтэндэнтную акцыю. Запуск шыракапалага рака ў возера Асінаўскае, што ў Віцебскім раёне. Больш за 100 асобін прывезлі сюды Шумеринскага раёна. Новае месца для будучай папуляцыі рэдкага чырванакніжнага віду выбіралі надзвычай старанна. За перасяленне адказвалі супрацоўнікі Акадэміі навук Беларусі. На первом этапе мы обследовали несколько озер, пришли к, так сказать, заключению, что вот это наиболее подходящее по многим причинам, прежде всего по биологическим, озеро подходит для их жизнедеятельности, ну и в то же время удобное, под охраной находится этот водоем. И вторая причина, значит, тщательного подбора: тут не должно быть второго нашего аборигенного вида, длиннопалого рака, который, в общем-то, если они совместно живут, он вытесняет нашего широкопалого. Каждый год мы теряем одну-две популяции, точно теряем из-за разных причин. В основном это рачья чума. Процессу исчезновения надо противопоставить вот их, так, создание новых. Навукоўцы будуць сачыць за тым, як шыракапалы рак прыжывецца на новым месцы, а глобальнага выніку акцый павелічэння папуляцыі можна чакаць толькі гадоў праз 5. Шыракапалы рак занесены ў чырвоную кнігу Беларусі ў 1981 годзе. Від знаходзіцца пад пагрозай знікнення, і менавіта рассяленне ў новыя вадаёмы з'яўляецца найбольш эфектыўным спосабам яго захавання ў прыродзе.